Усім прывітанне, з вами Зміцер Лукашукі. Як звычайна, мы абмяркоўваем падзею Беларусі за яе межамі са студыі Еўрарада. Ну што ж, наш госцік даўным-даўно тут не быў у нас у студыі, і як я разумею, ты нават саманазоў змяніў. Раней я казаў, у нас у гасцях пісьменнік, журналістам, а зараз медыяпісьменнік, Севярын Квяткоўскі. Адкуль это, што это за медыяпісьменнік? Я просто, ну, сапраўды, калі журналісты часам звяртаюцца, як вас падпісаць? Я падумаў, што трэба все разам спалучыць в одно слово, каб не расцягваць: журналіст, публіцыст, літаратар. І, магчыма, яшчэ што-небудзь з'явіцца в працэсе. Я вот рыхтую яшчэ тут навіны для шырокай грамадскасці ад сябе ўжо ў якасці там стваральніка праекта грамадска значнага. Ну, это так, для інтрыгі. Але праект непасрэдна звязаны з кнігай. То есть ты дадасі яшчэ што-нибудь. Зараз ты ўжо спалучыў, стаў медыяпісьменнікам, станеш яшчэ там актывіст, актыўным медыяпісьменнікам. Ну, так, але сэнс маёй дзейнасці у прынцыпе у тым, што я даследую рэчаіснасць, ну і фактычна год за годам гэтая рэчаіснасць робіцца найноўшай гісторыяй нашай. Ну і я як аўтар, як сведка і як літаратар, я вот раблю такія сведчанні праз гісторыі людзей. Вось таким вось чынам Севярын Квяткоўскі, наш сённяшні госць, і імкнецца патрапіць у гісторыю найноўшую Беларусі. Там сваё імя запісаць вечнымі чарнілами. Да ладно, я жартую. Наадварот, мяне сустракаюць людзі часам дастаткова вядомыя і кажуць: вот шкада, што я тады з табой не сябраваў, кніжку не трапіў. Так что тут все по-іншаму. Да, тут ввогуле по-іншаму. Я даўно з Севярынам сябрую, і можна сказаць, нават у свой час менавіта я збіў яго са сцяжынкі нармальнага жыцця, але наколькі я ведаю, пра мяне таксама там нічога няма. Там нічога няма, таму што я, ну, канцэпцыя такая без жэсці. Да. Занадта вядомы чалавек, каб яго ўзгадваць у кніжках. Да, але ёсць асаблівасць такая, што, ну, напрыклад, там перавыданне маіх фрашак кніжкі 2007 года вы трымаеце ў руках, і новыя гісторыі я іх аб'яднаў, таму што... Давай, не ўсё адразу. Карацей кажучы, нагодай для сённяшняй нашай сустрэчы стала вось гэтая кніга медыяпісьменніка Севярына Квяткоўскага. Мы ідзем на марш. Гэта стыль Севярына фрашкі. Ведаеш, што як толькі з'явілася інфармацыя пра твою кнігу, мне напісалі людзі, якія знаёмыя і з табой, і са мной, ну, відаць, табе пасароміліся пытацца і сказалі: Зміцер, растлумач, а што такое фрашкі? Таму давай з гэтага і пачнем, таму што гэта ўжо не адна кніга фрашак, якая выйшла з-пад пера клавіатуры Севярына Квяткоўскага, але тым людзям, якія не сутыкаліся ні з кнігай, ні з творчасцю, ні з самім Севярынам, давай патлумачым. Фрашкі гэта што за звер такі? Гэта кароткія апавяданні ў іранічнай ці сатырычнай манеры выкананыя. Мяне спыталіся недавно, была прэзентацыя на Тутака: а навошта ты выкарыстоўваеш словы, якія мала хто ведае? Так я яго папулярызую просто. Хай гэта... Бо фрашкі гэта ввогуле з сярэднявечча, і там гэта азначала вершаваны жарт ні о чым. А у мяне з падачы Сергея Дубаўца яшчэ з начынневых 90-х гадоў я выкарыстоўваю фрашкі як прозу, як смешныя гісторыі, але не ні о чым, а наадварот, з сэнсамі. Таму вот перад вами кніга, дзе шмат сэнсаў. Хтосьці са мной размаўляў недавно з чытачоў і сказаў: вы фактычна завершаеце, ну, 20-м годам вы завершаеце, ну, пэўную эпоху. І фактычна так атрымліваецца. Ну, зразумела, што мы на які марш мы ідём. Там пра самотных людзей, якія нібыта або самотныя, але яны ўсё роўна насуперак абыякавасці і нават злобе пэўнай часткі грамадства рушаць да сваіх мэтаў, да сваіх ідэалаў, рушаць фізычным і пераносным сэнсе. Ну і пасля адбываецца тое, што мы памятаем. Ніхто не чакаў, і раптам высветлілася, што нас шмат. Это калі казаць пра аповесць фрашку «Мы ідём на марш», яна сатканая з рэальнай гісторыі, там пазначаныя, ну, дзесьці я быў сведкам, а тое, што я ўзяў ад іншых, там пазначаныя гэтыя людзі.
Ну, там есть польскія фражкі, ну, это фактычна заяўка на магчымую будучую кніжку Польша вачыма Северына Квяткоўскага і маіх сяброў. Северын, давай мы, можа быць, каб у людзей стварылася ўражанне больш адпаведнае рэчаіснасці, не просто там расказалі та самае мне та самае Абрамович напеў, як спявае там сам павароце, а прачытаем што-небудзь. Давайте. Хацеў сказаць каротенькае, але ну ўсё там каротенькае, тому что гэта менавіта такі жанр кароткіх ёмістых апавяданняў. Таму што-небудзь кароткае для затраўкі, для зацікаўлівання людзей вось гэтай тваёй кнігай і жанрамі. Ведаеце, я возьму кавалак тут про беларускую мову. Я яго уже калісьці агучваў, но я его вельмі люблю агучваць, потому что вот недавно толькі сфармуляваў, чаму ж тэма беларускай мовы вечная атрымліваецца, бо беларуская мова гэта пра свабоду асобы, потому что беларуская мова яна ўвесь час знішчала, ну, былі ўвесь час спробы ёй знішчыць альбо зрабіць музейным экспанатам, а людзі все роўна прыходзілі да яе, практыкавалі, развівалі, і гэта пра свабоду асобы. У электрычцы стоўбцы Менск у вагоне нумар 5 дзяўчына Адэля прамаўляе па мабільніку адну фразу: «Сяржук, я ўжо вырушыла на Менск». Бабуся інтэлігентнага віду, кшталту калісьці панаехаўшы ў беларускае мястэчка настаўніцы з большой зямлі, то бок з РСФСР, вяжа на прутках насупраць, уздымае галаву здзіўлена непрыязна. У вас что, в Минске теперь все так говорят по-белорусски? Так, совсем обнаглели. Вот я думаю, что вот эта короткая замалёўка про совсем обнаглели, яна иллюструе ну, розныя светагляды, да? Бо калі ты прыходзіш да чагосьці свайго, ну, то, што было у твоих бабуль, дзядуль, як мінімум, да? У некаторых у бацькоў, і гэта называется з таго боку грамадства называется обнаглели, то есть ты не следуешь нейкім там навязаным прынцыпам. Северын, давай звернемся менавіта да гэтай тваёй кнігі. Я так разумею, что гэта не штосьці конкретно новое, а гэта такі зборнік з твоих яшчэ і папярэдніх кніг. Не, тут все разом, тут есть новое абсолютно, потому что концовку ну, мы идем на марш вот этой кавалочки, подкрэслю, все реплики, які вы побачите, это з рэальнага жыцця взяты. Я як аўтар просто придумаў сюжет, об'яднаў. Я гэта калекцыянаваў там 20 гадоў, вот это караценькая повесть. І просто в гэтым годзе на пачатку у меня раптам все склалася, фіналу не было. Не было фіналу. Хаця уже был 20-й год у нас, але я яго не мог асэнсаваць. Я яго пачаў асэнсоўваць толькі паўгода назад, можа, ну, з мінулого году. Памяць, мозг настолькі перанасычаны дэталькамі інфармацыі, што толькі пачаў асэнсоўваць. І вось это маё першае асэнсаванне такое. Далей будзе болей, конечно, потому что я з некаторымі літаратарамі размаўляў недавно, кажуць: боже, столькі ўсяго просто можа знікнуць з-за мітуснівасць гэтай штодзённасці. А людзі все еще ў шоку знаходзяцца, многія, а некаторыя прыбываюць яшчэ ў шоку. Таму ну шмат ідзе зараз сведчанняў і у тым ліку літаратурных людзей, які сядзелі там і выходзяць паціхоньку. Той же там Ігор Карней, напрыклад, журналіст, і ну, іншыя калегі па медыа. Таму гэта можна смело сказаць, што мы толькі на пачатку асэнсавання. Што такое 20-й год? Это кульмінацыя працэсаў, які пачаліся яшчэ ў 80-е, як мінімум. Да, станаўленне грамадства, развіцця, дзе беларушчына і свабода гэта для большасці сінонімы. Ну, не для ўсіх, конечно. Ёсць людзі, якія б з задавальненнем бачылі таталітарную беларушчыну. Я заўжды казаў, што калі б Лукашенко не чапаў нацыянальную сімволіку, беларускую мову, у яго б такі мог быць гітлер-югент бесплатны просто. Але паколькі сваёй ідэі няма, чужую топча, то у нас вялікі быў шанец
што ён ідэалагічна не пераможа, ён не перамог. Перамаглі мы, а ён перамог зброяй, але гэта часова. Давай яшчэ пра кнігу, а потым мы з табой больш такі агульнафіласофскія, можа быць, па змесце пытанні абмяркуем, але вокладка, я памятаю твою кніжку «Фражкі да пляшкі», але гэта вот, калі мы чытаем назву, мы ідзем на марш і відэльцы. Чаму, што да чаго? Дызайнер, ён попрасіў яго не называць. Я яму распавёў гісторыю пра Міхала Непадыстава, пра ягоную канцэпцыю відэльца як сімваля фрашак, таму што сэнс у тым, што фражкі это да пляшкі, то есть под размову такую, да? І просто можна закусіць смачна відэльцам, а можна выкарыстаць як зброю. Мы ведаем, што... Один удар, 4 дзіркі. 4 дзіркі, да. І я распавёў гэтую гісторыю цяперашняму дызайнеру, і это ягонае прачытанне фактычна, што відэлец можа і віламі стаць. І колькі б там мы не радаваліся, не ганарыліся сілай духа нашых свайчыннікаў, нас, я думаю, таксама многіх, у 20-м годзе, на жаль, камусьці давядзецца все ж таки взять на сябе адказнасць за непрыемныя дзеянні нейкія рано ці позна, то есть то, што звязана з гвалтам, калі відэльцы ператворацца ў вілы. Да, это без этого, мы живем в таким свете, в такой рэчаіснасці, дзе чорнае і белае увесь час ідуць побач, і хтосьці ўсё роўна будзе рабіць гэтую працу. Давай да ўсё ж таки свежых фрашак. Вот ты сам узгадаў 20-й год і пра неабходнасць асэнсавання. Слухай, з аднаго боку, глядзі, адразу фактычна па выніках падзеяў 20-го года і пазнейшых мы мелі дзесяткі, калі не сотні вершаў, песень з гэтай нагоды натхнёныя. Потым з'явіліся і нават фільмы мастацкія, і дакументальныя, і тэатральныя пастаноўкі, і творы мастацкія, маю на ўвазе літаратуру такую больш грунтоўную, не толькі вершы. Ці не час нам ввогуле можа быць выйсці з гэтага 20-го году, можа быць перастаць жыць у гэтым 20-м годам? Конечно, але для гэтага трэба падсумаваць. Так уже ж вон сколько падсумавалі. Это не сумаванне, это першасная эмацыйная рэакцыя. Творы гэта эмацыйная в першую чаргу рэакцыя. А аналізам займаюцца без эмоцый. Аналізам займаюцца людзі, які ўжо на адлегласці могуць это все рабіць. Я магу сказаць, што я зарэгістраваў фундацыю, яна называецца «Беларусь 2020». Мне кажуць, што ёсць у Беластоку, там Беларусь по-польску. У меня ангельская международная. Это я не ведаў, я бы, может, інакш назваў, можа не. Сэнс у тым, што это будзе архіў найноўшай гісторыі, адначасова это аналітычная лабараторыя, в ідэале. І трэцяе, гэта піар і камунікацыя. То есть прыблізна, што калісьці я удзельнічаў у праекце «Будзьмо беларусамі», і калі рабіўся мульт непасрэдна, многія ведаюць, анімацыйны фільм «Будзьмо беларусамі», загугліце, хто не ведае. Все бачаць прыгожую частку, Юля Рудзіцкая зрабіла карцінку, Лявон Вольскі песні зрабіў сцэнар, але это начыненне для песні, там такія баі ішлі, ведаеце, што браць гісторыі, што не браць, што некаторыя дагэтуль між сабой не размаўляюць нават настолькі. Так вось па 20-м годзе будзе яшчэ больш, але мы абавязкова мусім падсумаваць самі і зрабіць высновы. Вы ведаеце хоць адну прынцыповую выснову, ёсць розныя. Вы, Зміцер, ты можаш грунтоўную выснову про 20-й год мне сказаць зараз? Грунтоўную выснову? Так, недолго думаю. Не трэба было 16 жніўня сыходзіць з вуліц. Вот табе выснова. Вось. А хтосьці скажа там яшчэ там штосьці, там яшчэ. І вось гэтага асэнсавання яшчэ не адбылося. Так вось мой фонд, які ўжо, можна сказаць, працуе, то што у мяне ёсць кола ўжо паплечнікам, адзінадумцаў, з якімі мы пачалі это рабіць. Вось мы будзем адной з такой ініцыятываў, дзе можна будзе асэнсаваць і з палітычнага пункту гледжання, з сацыялагічна і абавязкова з культурнага.
потому что этой песни они не могут просто взять и знікнуть. И просто дзеля павагі не забываем, что Торбэнд той же сядзяць все ў турме, наколькі памятаюць, іх выпусцілі, але яны мы памятаем про Торбэнд, памятаем, конечно, з імі і сядзяць. Гэта нізкі, значит, асудзілі, але выпусць. Вось. Таму мне спадабалася недавно Миколай Халезін сказаў у адным са сваіх інтэрв'ю, 2 разы нават это дзесьці казаў публічна, але ён казаў пра кінематаграфістаў на пічынгах в Заходняй Еўропе. Што вы все спрабуеце прадаць беларускі боль? Да ў свеце столькі ўжо болю, ну, там, з бліжэйшага там в Украіне, да? Ведаеш чаму? Таму што кінематаграфістаў гэтых, да якіх звяртаецца Халезін, у іх проста няма іншай думкі. А думку яны запазычылі ад тых, хто мультыплікуе тыя думкі. Нам трэба пра гераізм нашых людзей. Яно, конечно, не трэба, толькі сілу волі, толькі чаму так 4 месяцы Менск быў в руках людзей. А чаму з гэтага не скарысталіся? Ну, па-першае, таму што лідары сидзелі у турме, ну, магчымыя, якім давяралі. А новыя, бачыш, ну, не з'явіліся, хто б рызыкнуў бы. Ну, пытанне, конечно, такое спрэчнае, тым не менш сапраўды і спрэчак будзе вельмі шмат. Тым не менш сапраўды згодны з тым, што асэнсоўваць і неяк так гэта трэба будзе. Ведаеш, я з нагоды літаратуры узгадываю ў 20-м годзе маю размову з адной пісьменніцай, я не буду называць імя, таму што яна засталася ў Беларусі, і яна сказала, што асэнсаванне, сапраўды грунтоўнае асэнсаванне і ў літаратуры, у сур'ёзнай літаратуры па выніках таго, што з намі адбывалася ў 20-м годзе і пазней, ну, кшталту, ведаеш, я не ведаю, там якога-нибудь сур'ёзнай такой класічнай літаратуры, нават не ведаю, што прывесці у прыкладу, яно з'явіцца не раней, чым гадоў праз 40-50, сказала яна. Відаць, сталага веку кабета, бо зараз все вельмі хутка адбываецца. То, што в 20-м стагоддзе за 40 гадоў адбывалася. Слухай, ну верш можна напісаць хутка, фражку можна там выдраць з размовы, убачыць яе і таксама хутка, там нават можа быць тэатральную пастанову, а грунтоўны верш напісаць, ну, умоўна, там які-нибудь там новая земля, там ціхі дон, ці яшчэ што-небудзь такое, там. Ну, як чалавек, які напісаў роман серыял «Каларадская пушча», дзе насамрэч зашыфраваная гісторыя найноўшай Беларусі з канца 80-х і до 19-го года. Вось, это «Каларадская пушча», хто запомніць, пагугліце таксама. Я его пісаў 4 гады. Ну, а матэрыялы, адпаведна... Класная кніжка, асабліва мне там пра саблезубых зайцаў спадабалася. Ну, але можна напісаць, каб было ўсім зразумела, бо я насамрэч там шыфраваў і аматарам разгадваць квесты, ну, рабіў. Але можна ж напісаць і як Віктор Юго, там, в 19 стагоддзе апісваў падзеі, там, 18 стагоддзя. Гэта ўжо пытанне жанру, фармату, стылю. Я просто дакладна ведаю, што ну, адна з моих будучых кніг, я ўжо пішу, ўжо гатовая для апрацоўкі. Таксама будзе пра мяне персанальна в гэтым 20-м годзе пасля яго. Ну і все роўна праз прызму сябе шырокае поле, карціна. І я просто упэўнены, што мастакі, то есть літаратары, яны будуць праз людзей жа ж паказваць, праз гісторыю. У меня нават ёсць тэчка, называецца сюжэты. Вот адзін з гэтых сюжэтаў, это як дзеці 8-9 гадоў на дваровых маршах, як яны былі выведнікамі. А пасля мне расказалі, што і падлеткі на роварах таксама, калі ехалі першымі, ну і паведамлялі, што можна ісці, да? Гаврош, калі ласка, Віктор Юго. У меня есть сюжет, як відос, я яго ўжо не магу знайсці, відаць, выдалілі, дзе афіцер внутренних войсках кідае шалом свой на зямлю, разварочваецца, ідзе ад сваіх этих срочнікаў, якія там... І, ну і так далей, не буду все сюжеты распавядаць. І вось праз гісторыю і сабе там гэтага
ВВшніка можна распавесці шмат. Мы шмат згадуем людзей, які сядзяць за кратамі, мы не згадуем там афіцэра КГБ, які сядзіць за кратамі за здраду, афіцэра арміі, які сядзіць, і афіцэраў, по-моему, пару унутраных войскаў, які перайшлі на бок народа і важныя рабілі рэчы. Ім вкаталі там по 15-20 гадоў. І такіх людзей у нас выходзіла больш за мільён, наколькі памятаю з Тутбая, да? То есть, ну, маюць на увазе ўсе, не толькі вялікія маршы, а па ўсёй краіне, па вёсках нават там. Больш за мільён толькі выходзіла, а колькі падтрымліваю. Вы уяўляеце, просто наш мозг не створаны, каб адразу хапіць вот грамадныя падзеі такія. І ўсё гэта будзе, адзін там мне кажа, вось у Беларусі пра гэта не гавораць. Так а што ты а ну, в Варшаве тут. А што ты, дарагі, хочаш, каб у Беларусі публічна што? Ну, вось студэнты ўжо не памятаюць. З чаго ты ўзяў, што не памятаюць? Просто это не гавораць. А на кухнях-то все адбываецца гэта. А дзеці ж это все памятаюць, размовы бацькоў і бачылі самі все. У нас у грамадстве адбыліся такія тектанічныя змены, што мы, ну, нам, конечно, хочется хутчэй. Нам з Беларусі за межа хочется хутчэй вярнуцца, ну, многім, да? А беларусам на радзіме хочется, каб спыніліся, ну, просто спакойна выходзіць на вуліцу хаця бы, да? Але ж ніхто нічога не забыў, і працяг будзе, просто патрэбны час. Светлагорскі гарадзенец піша: быў рады бачыць на тутацы. Вось табе, бач, вітанкі. Гаварыце па-нармальнаму. Вітанкі з Гданьску. Севярын, я табе не казаў, але твою пушчу я сюды з Менску прывёз. Вот бачыш, літаратура важная. І важная вось гэтая фундацыя, гэтая такая ініцыятыва, якую ты утварыў, і дзе вы плануеце займацца зборам, я не ведаю, там асэнсаваннем і ўсім астатнім і прамоцыяй. Але калі мы гаворым пра грамадства у цэлым, ведаеш, я сутыкнуўся і чуў не адзін раз такое, калі там я кажу: хадземце, там прэм'ера, новая пастаноўка спектакля, а пра што там? Я кажу: ну там вот 20-й год, там що так. Не пайду. Баліць я не хочу гэта ўсё перажываць наноў. Тое ж самае тычыцца і музыкі, нават уже не толькі слухачы, музыкі кажуць, баліць мы будзем спрабаваць што-небудзь вот у іншым накірунку ствараць і гэтак далей. То есть грамадству ці не час усё ж такі, ну, неяк вот с этой парадыгмы выйсці з-за таго, каб не калупаць гэтую рану. Зміцер, ты зараз сказаў пра людзей, ну, грубо кажучы, у Польшы, ну, і Літве. Я сутыкаюся регулярна з людзьмі з Беларусі, ну, в асноўным у Польшы і Літве, да. Ну, і часам у Грузіі, калі я там бываю. Калі пакуль яшчэ туды можна паехаць. Ну, у іх вот настрой крыху іншы. Яны мне даюць больш бадзёрасці, а асабліва, калі мне з турмы людзі перадаюць прывітанне, кажуть, вы там трымайцеся, там не ныйце, все будзе ў парадку. З гэтага пункту гледжання заклікаю глядзець з пункту гледжання людзей, які жывуць у Беларусі. Бо мае чытачы большасць, яны жывуць у Беларусі. Я думаю, што больш за то, у Беларусі засталося значна больш людзей, чым думалі, што з'едзе. Што Польша, я памятаю, в канцы 20-го года урад польскі планаваў 500 000 прымаць. А сюды даехала, я так разумею, 250 да Польшы. Не все гэтыя людзі там в зоне рызыкі быць затрыманымі і так далей. Таму ну, я згодны, ведаеце, я пайшоў на прэм'еру фільма Мары Тамковіч «Пад шэрым небам» пра гісторыю Кацярыны Андрэевай і яго мужа. Ну, я думаў, што я неяк так... Ну, як толькі пабачыў вось гэтыя все кадры з затрыманнямі, всім астатнім, ну, такі прыліў ненавісці, такі здаровай. Таму... Ну, слухайце, мы не ведаем, як это все будзе выходзіць з людзей. Я просто паўтару сваю думку, важную, на мой погляд, што маштаб зменаў унутры людзей персанальна, ну, і адпаведна, унутры грамадства, ён настолькі велічэзны, што мы просто пакуль не можам сабе уявіць.
Адзінае, што я вот зараз я па 4 гады уже хутка будзе в этом месяце 4 гады, як я вандрую, ну, Літва, Польша, Грузія, Украіна тады яшчэ была перад вайной. Ну, не знаю, я пераконваюся все больш і больш, што, конечно, беларусы маюць такі досвед унікальны, якім яны, на жаль, хутчэй за ўсё будуць уже дзеліцца з некаторымі краінамі. Потому что я вот ведаю, што ў канцы гэтага года 25-го моя знаёмая будзе рабіць трэнінг для славакаў, што рабіць, калі насоўваецца аўтарытарызм. А у іх там, ну, цікава, яны в НАТО, в ЕС, ну, Еўразвязе, але пры гэтым, ну, такая дементеевская БССР фактычна атрымліваецца, такі вот парадоксы. І беларусы тут уже апошнія стануць першымі, то есть беларусы уже эксперты для шмат каго, і гэта таксама, пра гэта таксама трэба казаць. Ну, адзінае, што... Не толькі пра нашы пакуты, а пра то, што мы маем досвед не толькі для размовы ўнутры нашых супольнасцяў, а мы ўжо можам дапамагаць камусьці. Дапамагаць, ну, как бы так, запрыкмеціць пачаткі надыходу аўтарытарызма, тоталітарызма можа быць, але што больш, мы навучым іх нейкаму змаганню, мы навучым ім нейкай перамозе, нам да гэтага часу там з Украіны расказваюць пра тое, што ай, не, ну, наконт лавачкі там абутак здымаць. Я, в прынцыпе, гэта асобная тэма, тому что, ну, лавачки это 7 чалавек там цягам 15 хвілін, да? Кветачки одна дзяўчына цягам хвіліны, а піар-службы украінскай улады мэтанакіравана, ну, пачалі абясцэньваць наш рух тады, тому что ім трэба было сябраваць з Лукашэнкам, і яны дагэтуль з ім сябруюць. Таму давайте про Украіну палітычную не будзем, про людзей это іншае. Наш досвед неймавернай салідарнасці. Нема прыкладу, вам про Майдан раскажуць, я там быў, но на Майдане былі куча НЖО, куча зарэгістраваных, незарэгістраваных партый, грамадскіх арганізацый, якіх ніколі не чапалі ў Украіне. Яны жылі, і яны вельмі хуценька, плюс алігархі ж это все арганізоўвалі. Там увогуле Беларусь нельга параўноўваць ні з чым. Дарэчы, як і Майдан, дарэчы, беспрэцэдэнтны таксама. А у нас абсалютна тое, чым займаўся Лукашенко ад сваіх другіх выбараў у 2001 годзе. Ён зачышчаў грамадзянскія супольнасці любыя. Нават іх... То, што там заставаліся партыі, это была пародыя. То есть там БНФ ператварыўся ў клуб па інтарэсах, пры ўсёй маёй павазе. Я заўжды галасаваў за БНФ. І яму здаецца, ягоным памагатым здаецца, што все знішчана, а тут вот эти дворовые паслявулічныя раённыя супольнасці, это беспрэцэдэнтна. Вот любого палітолага спытайце, он вам не знойдзе прыклада, каб это все імгненна так было. І нам не хапіла аднаго, лепш некалькіх людзей, якія сказалі, я беру ўладу ў свае рукі. Потому что ад Ціхановскай тады мы не маглі патрабаваць. Оно ўвогуле, дзякую ў прынцыпе за то, што чалавек жыў сваім унутраным жыццём, і тут давялося взять на себе вот такую вот. Я не ведаю. Вот, мне б сказалі, Северин, так, вот так атрымалася, будзеш прэзідэнтам, трэба абвесціся прэзідэнтам, прыняць прысягу, сфармаваць урад. А ты, напрыклад, всё жыццё там правёў внутреннім сваім сусвеце. Вот это проблема. Вот это адзіная, самая галоўная перамога наших праціўнікаў, што яны выбілі магчымасць, выбілі такіх вот людзей, якіх маглі взять на себе адказнасць. А як грамадства, ну, тут відавочна перамога наша. Так, давай мы ўжо говорим про кнігу, а так і не расказалі, дзе якім чынам яе можна набыць. Я забыўся, вот я хацеў нават прыйсці на эфир с фломастером напісаць. Тут вот ёсць у нас зараз будзе на экране QR-код, праз яго, вот праз QR-код можна зайсці і адразу патрапіць на пляцоўку, як можна набыць гэтую кнігу, таму што выдадзена гэтая кніга камунікатам,
Іванюк маладзец, як заўсёды. Ярослав Іванюк, стваральнік і кіраўнік інтэрнэт-бібліятэкі з функцыі выдавецтва, якая называется «Камунікат». Вот. Так что можно на камунікат будзе зайсці і здабыць гэтую кнігу. Вот бач, чым добра быць вядучым эфіраў Еўрарады, што Севярын прыйшоў і прынёс такі падарунак, які абяцаў яшчэ і падпісаць. Пакуль будзеш падпісваць, скажы мне, кай ласка, мы пачалі размову з таго, што гэта такая, умоўна кажучы, ўсё ж такі зборнік фрашак не толькі свежых 20-го года, але ты, якія з твайго першага зборніка 2007 года, фрашкі да пляшкі. Слухай, але 25-й год, ладно, яшчэ фрашкі 20-го года, а фрашкі 2007-го, там 8-го, яны не састарэлі? Мы трымай. Дзякуй. Мы, не побаюсь гэтага грубага слова, мы беларусацэнтрычныя людзі, мы профукалі гісторыю 90-х цалкам, то есть яна не адлюстравана ніяк. Вот фактычна мае этой фрашкі, вот у сярэдзіне, якія там выдання 2007-го, это акурат гісторыі з 90-х і пачатку нулевых. І хаця бы так в іранічна-літаратурнай форме 90-е адлюстраваны. Ёсць яшчэ кніга Сергея Навумчыка, ягоныя сведчанні, калі ён быў дэпутатам Верховнага Савета. Ну і все, і больш цэласнага чагосьці я памятаю няма. Я хадзіў, звяртаўся к мінімум да 3 медыямагнатаў, якіх называю, буйных медыа, ну, гадоў 15 назад, можа, я казаў, слухайце, давайте, ну, не 15, колькі, 25-годзе незалежнасці, так калі у нас было, в 16-м, да, ну, вот, прыблізна напярэдадні я хадзіў, да адных звярнуўся, других, давайте зробім праект. 25 гадоў, ну, Рэспубліцы Беларусь. Ай, да, ну, это все ж вядома, што тут, якое-то, що недавно было. А пасля бах, чужие дети выросли, а это и дети ничего не ведают. После этой дети растут, им уже за 40. Политолог вядомый. И я ему говорю, там наша Нива, Дубовец, ну, 90-е, да, а что там? Ну, то есть... Ну, добра, што не спытаў, хто такі Дубовец. У мяне, так я не ведаю нават, як ён яго ўспрымае просто. Бо Дубовец это... адзін з тых вот немногіх людзей, якія ў канцы 80-х, пачатку 90-х, яны стваралі БНФ, яны стваралі незалежную прэсу, яны стваралі інтэлектуальнае асяроддзе. Тая ж наша Ніва, якая выходзіла накладам там ад 1000 до 5 розны час, яна стварыла столькі канцэптаў і сэнсаў, тлумачэнняў і пастаноўкі пытанняў іх раскрыцця, Дубовец і яго атачэння, у якое я з часам вайшоў калісьці, што вот этот 20-й год наш шматтысячны без таких вот ініцыятываў культурніцкіх 90-х ён быў бы немагчымы, бо сэнсы ствараліся тады і вобразы, з якімі людзьмі ішлі. І таму гэтая кніга зараз вот згадкамі, в тым ліку адсылкамі да 90-х, лічыць, што свежак просто. Потому что у нас крыху закальцавалася гісторыя, просто як хто гуляе кампутарныя гулькі, мяне зразумее, бывае, што стрэлялка там, ты дайшоў, ты уже типа пераможца, пасля бах, у цябе все позабіралі всю твою зброю, і ты все мусіш з нуля пачынаць, але уже з багажом. Так вось, мы, беларусы, як грамадства, мы з нуля пачынаем штосьці, але уже з бэкграундам. Бо ў тыя часы Дубаўца, 80-е, беларусацэнтрычных актывістаў, тым больш інтэлектуалаў, ну, ладно, скажем так, людзей з крытычным мысленнем, іх было, ну, сотні усіх. Пасля, ну, пару тысяч. Пасля глядзіш, да не, болей, десяткі тысяч ужо. Вот у маладзечні тваім родным, напрыклад, у 93-м годзе ў школе ў адной там школа святкавала 25 сакавіка. Ну, самі просто вырашылі.
і гэта пасля везде перадрукоўвалася вось як прыклад як трэба вучыць дзяцей. Ну такі быў час. Ну гэта памятаюць не памятаюць. Я ведаю у якой гэта школе было. Я нават у гэтай школе у свой час вучыўся і таму што там быў працаваў настаўнікам выдатны гісторык, дэпутат маладзечанскага гарсавета. Ён на жаль уже пайшоў з жыцця. Ну але тым не менш, слухай, я на завяршэнне хацеў бы такую тэму закрануць яшчэ. Вот Максим піша: дзякуй герою за меркаванне, а то распладзілася ныцікаў, што 20 быў дарма, мы прайгралі і бла-бла-бла. Але про ныцікаў і про тое, што ўсё ж таки ружачки, там кветачки, баціначки, лавачки, ўсё гэта такое. Але ці сапраўды вот толькі гэта, ці сапраўды гэта была гісторыя супраціва, гісторыя трагедыі, гісторыя пакутаў, гісторыя, ну про гісторыю смерці мы ўсе ведаем, і Трайкоўскага мы ведаем, і Пушкіна, і Ашурка, іншых. Але ці ўсё ж таки гэта можна сказаць, што это сапраўды быў уздым, які быў сілавы ў тым сэнсе, у тым ліку дакладней? Не, ну канешне, просто глядзіце, я вельмі шкадую, што я некаторыя відэо не захоўваў, потому что я думал, что это все будуць цэнтры даследчыя, што все гэта, а людзі пасля пачалі прыбіраць, ну як просто, паслухайце, вось гэты гвалт міліцэйскі, ён же ж быў яшчэ таму, што яны ж баяліся. То есть гвалтам яны гасілі, што сілы могуць быць нероўнымі. І Пінск, горад, про які ўвогуле ніхто уже не памятае, мне здаецца, ён это паказаў, што тады там, ну, фактычна улада была ў людзей у руках. Просто што мы не ведалі ў Менску пра гэта тады. Куча ёсць сведчанняў пра то, як людзі, ну, звычайна маладыя мужчыны ў масе сваёй сілавым шляхам супрацьстаялі, значыць, людзям в пагонах. І вось гэты бесчалавечныя збіці, які даводзілі да смерці ў тым ліку, змаладзечна зноў жа хлопец, футболіст, футбольны фанат, як же ж яго, вот, бачиш, я уже забыўся. Хаця мы это імёны мусім сярод ночы падняў Бондаренко, Трайкоўскі, усе астатнія, мы іх мусім просто ведаць, бо это людзі, які за нас аддалі жыццё. Вось пра іх трэба вельмі шмат гаварыць. Разумееце, класна прадаваць якім-нибудь сацыял-дэмакратам заходнееўрапейскім ідэю пра тое, што вот у нас было там мірна, і вот это як это все па-чалавечы. Ну калі да гэтых сацыял-дэмакратаў прилеціць першая расійская ракета прыцэльная, якую-нибудь Швецыю ці ў Нямецчыну, то вот мы на іх паглядзім. Вот што яны тады пачнуць шукаць з гісторыі Беларусі 20-го года. А там будуць іншыя эпізоды, якія калі падхапілі, может быть, пайшло б інакш. З іншага боку, мы ведаем, што было на пачатку 21-го года, расстрэл людзей в Казахстане. І то, што ён был арганізаваны Расіяй, в принципе, ніхто в этом нават блізка не сумняецца. І ўвод туды войскаў. Так што можна і глядзець там, ну, бок фінаў. А фіны выжылі, хаця іх, ну, расійская імперія мусіла тэарэтычна знішчыць. Ну, асіміляваць. Вось, як Карэлаў, напрыклад, на сваёй тэрыторыі. Але яны выстаялі. Ёсць пытанні пра паўстанне, напрыклад. Вось варшаўскае паўстанне, палякі часта кажуць, што калі б не было, не загінула б куча інтэлектуалаў, і проста крэатыўных людзей. З іншага боку, это такі ўчынак, які, ну, на ўсё жыццё гістарычнае дае, ну, псіхаэмацыйную некую падтрымку наступным генерацыям. То, што наш 20-й год будзе вывучацца і дасць шмат каму ў будучыні натхнення, я в гэтым просто не сумнюся. Там просто куча эпізодаў. Не ведаю, колькі у нас ще часу. Ну, на жаль, трэба ўжо паціху завяршаць. Я закруглю думку. Я ў 2022 годзе, вот, на пачатку мяне затрымалі, завезлі ў Пінск, адтуль выпусцілі праз трое сутак. Я, дзякуючы Байсолу, эвакуяваўся, пра гэта я, дарэчы, таксама пішу. І
і ўжо ў канцы 22 года я жыў у Батумі, і вот мне запросілі на інтэлектуальны фестываль інтэлектуальнай кнігі, як ён, дарэчы, ну, прадмова. Да, і ён завяршаўся паказам фільма «Кураж» Алексея Палуяна, якога я буквально літаральна 2 дні там, дзень-два таму бачыў на Тутака. Цудоўны фільм, смеласць. А все беларусы, вот, конец 22 года, то есть там, ну, большасць беларусаў, там я адразу, ну, і пайшоў ток, энергія, то есть, ну, ожидание выказаться. И такая от грузин дама, ну, соорганизаторка фестиваля, она: слушайте, объясните мне, так что у вас там произошло? И вот в этот момент я уже зразумел, что я буду рабіць фундацию Беларусь 2020. Потому что пакуль ідзе ўнутраны продукт, я не ведаю, як Алексей там за мяжой гэта все показывае. Ну, там гісторыя людзей, якія трапілі в складаную сітуацыю, яны не баяцца, яны ідуць. Ну, там пратэст і рэвалюцыйны працэс, это не просто пратэст. Можна было б замяніць лавінай снежнай ці ураганам. И вот эти смелые люди змагаюць. Ну, то есть про саму Беларусь фільм яшчэ ніводзін не зняты. Зняты фільмы для беларусаў, якія так разумеюць кантэкст, і там вот пра смелых людзей, там яшчэ пра кагосьці. А кантэкстуальна, каб сім было зразумела, так, што у вас там случилось, гэтага яшчэ няма. И это мусіць быць. Ну и на завершение скажи мне все ж таки, вот отказ на тое, что у вас там случилось, можно не то что знайсці, а перадать то, что у нас здарылася, и асэнсаваць гэта праз каротенькие вось гэтыя вот малюпасікі, которые все ж таки на палову стороночки вось такие фрашечки твои, вот можно праз гэта перадать усё тое, что адбывалася ў 20-м годзе. Усё ніводзін твор не перадать. Ну, асэнсаваць 20-й год фрашкамі. Вось гэта я стаўлюся менавіта до фрашак, это як мозаіка з розных кавалачкаў, і прычым бываюць такія мозаікі, дзе ўнутры яшчэ малюнак. Вот бываюць такія складаныя. И кайф у тым, что можно открывать на любой сторонце, читать, але калі читать спачатку до конца, будзе як роман. Вось. Я вот тут вынес меркаванне розных людзей, ну тут некаторыя. Вот яны гавораць, что некаторыя, что можно читать як роман, ну калі фрашки да пляшки. Вось. Таму, як сказаў Стефан Эриксон, колішні амбасадар Швецыі ў Беларусі, кажа, ну, ён прачытаў і кажа: Северин, вот мне шмат дораць кніжак, бо я адзіны, ну, я дадумаю, адзіны амбасадар заходняй краіны, які па-беларуску можа чытаць і гаварыць. Ну, гаварыць зразумела, да. Кажа, ну, мне няма часу, ну, я ж праца, все. Кажа, ну, вашу я прачытаў, таму што можна і тут, і тут. Ну, тому что она написана твитами. Ну, что зробить? И не было тогда еще никаких твитов. Да, ну, так вот, покуль еще это не стало мейнстримом, да, уже твитами писал. Вот тут уже я саму рекламу роблю, что это по структуре. Бо коли человек берет книжку, ну, ой, боже, это ж надо все ж дочитать треба. А бывает до половы дочитаешь, уже шкода, а уже что ты не иди. И вот это осадочек застанется, что не дочитал и час губіў. А тут гарантыя того, что час не згубіце. То есть за літаральна на пачатку, в сярэдзіне, ў канцы гісторыі паглядзіце, і у вас узнікне ўжо адчуванне, хочется вам у такім стылі чытаць ці не. Ну что ж, дакладна не згубіце час і дакладна атрымаеце задавальненне, таму што сапраўды вельмі цікавае чытво, вельмі адметнае і вельмі
такая трапная подача такими вось кароткімі апавяданнямі, фражкамі, як это сказаў Севярын. Ну і да ўсяго тут гісторыі жыцця, якія звязаныя з безлічам вельмі цікавых, вельмі адметных, вельмі шыкоўных людзей, пачынаючы там ад рок-музыкаў, творцаў, шараговых беларусаў. Каляцей кажучы, варта чытаць. Спасылачка вось акурат такі тут вот ёсць унізе. Зараз праз QR-код заходзіце на камунікат.орг, набываеце, ну і шукаеце магчымасць атрымаць аўтограф ад Севярына. Я ўжо маю. Будьце як Зміцер. Купляйте кнігу, атрымліваеце аўтограф. І запрашайце з прэзентацыямі і творчымі выступамі. А ён гэта любіць, умее і практыкуе. Бо гэта ўжо не толькі пра кнігу, а гэта яшчэ пра наша супольнае асэнсаванне найноўшай гісторыі. Дзякуй вялікі. Ну што ж, медыяпісьменнік Севярын Квяткоўскі, прасці Господі, медыяпісьменнік, выдумаюць жа слова. Карацей кажучы, публіцыст, літаратар, журналіст і просто вельмі добры чалавек. Ладьте прэзентацыі, запрашайце і набывайце кнігу. Да сустрэчы. Жыве Беларусь. Жывуць фражкі. Жыве вечна. Да пабачэння.